Сёння, як ля галоўнага сімвала Вены і ўсей Аўстрыі, сабор святога Стэфана. Зверху яго две такія башенькі, кажуць, яны пабудованыя з камянёў, якія засталіся з будынкаў падчас Рымскай імперыі. Вышыня 65 метраў. А зверху там такі дах, які пакрыты 230 тысяч глазурыраваных такіх плітак прыгожых. Вельмі прыгожа, турыстаў тут тьма. Уваход, дарэчы, бесплатны, акрамя катакомб. У сярэдзіне можна памаліцца і паставіць свечку за сваіх родных перад рознымі святымі. А так тут прыгажосць несусветная. І я паставіў свечкі, кінуў сюды грошыкі за гэта. Можна дарма, хто як можа. За 1 еўра можна паставіць і звычайную свечачку. Аж такое цяпло ідзе ад гэтага.